гісторыя беларускага праваслаўя сёння мы перайдзем на поўдзень беларусі да яшчэ аднаго даўнейшага центру беларускай гісторыі і культуры до да старажытнага турава мы звернемся до да самых першапачаткаў хрысціянства на поўдні тагачаснай беларусі існуе меркаванне что хрысціянство прыйшло у тураў яшчэ раней чым у кіев в устюжскім летапісным зборы складзеным у 16 стагоддзі у названы братам валда. Згодна з паданнем, запісаным у с 70-х годах 19 стагоддзя, Тур не захацеў быць ні суправітелем, ні паданым старэйшага брата валода, які заняў пасаду полацку. Ён накіраваўся са сваёй дружынай на поўдзень Падняпры, дасягнуў вусця прыпяці, падняўсявер парацэ, дзе ў зямлі дрыгавічоў заснаваў свой уласны горад, які і атрымаў назву тура ў гора меркаванне что князь тур адным з першых зварражскай знаці прыняў хрысціанства з іменем фёдор ён быў вассалом киевска князя і меў у киеве свой двор як і многія іншыя князь мелі свае прадстаўніцтвы ў сталіцы ійий філоолог лінгвісты гісторык акадэмік шахматаў а таясамлівая князя тура заснавальніка турава города з іменем и першага мучынніка кіўскай Рсі хрысціяніна Фёдораварага, забітага ў Кєве разам з сынам Яамм каля 983 года. Зрабіць такую выснову яму дазволіла згадка тацішчавым па 1144 годам, звязанай з іменем князя турура так званой туруравай бажніцы цэлым сэнс гэтага паведамлення заключаецца ў тым, што ў пэўным месцы, звязаным з іменем тура існаваў храм, які называўся туравай бажніцай і ён жа называўся храмам святых пакутнікаў Фёдора і Яна. Расказваючы пра гэтае месца, летапісец Нестар заўважае, што ў Кєве двор варага Фёдара стаяў там, дзе зараз стаіць царква святой Бароддзіцы, якую пабудаваў уладзімир час археалагічных раскопак каля алтара дзеціннай царквы ў ківе У 1908 годзе сапраўды былі выяўлены рэшткі дома варага акадэмік шахматаў грунтоўна даказаў што магчыма атаясамленне мучаніка фёдора з турам і аккрм таго існуюць здовады на карысць таго што менавіта гэты тур Фёдор і ёсць заснавальнікам нашага турава тур фёдор, Быў вядомай у Ккієвеасобай, якую тут ведалі яшчэ дахрышчэння пад паганскім іменем паганская ж імя яго сына невядома бо магчыма Я быў ахышчаны яшчэ пры нараджэнні і таму паганскага імя не меў 24 жніўня 1909 года члены мінскага царкоўнага гісторыка- археалагічнага камітэта прыбылі ў тураў для здзяйснення раскопак на старажытных барысагоглебскіх могілках дзе вясной таго ж года быў знойдзены каменны саркафах процессе раскопак было установлена, что саркафаг адносіцца да часу заснавання горада і что ў ім рэшткі адна або двух чалавек прадстаўнікоў вышэйшага саслоўя. чэры паказаўся только один і выглядаў ён так, что можна было сцвярджаць, что яго ўладальнік быў не просто забіты, але разадраны, Патылічная кць адбітая, на лбе прабона. Ніжняя сківіца засталася на месцы, але на ёй ляжыць трохкутны кавалак ад верхняй пліты. Прадплечы, складзеныя на грудзях, прычым правая знаходдзяцца над левым. У землі зехацяць тонкія залатыя ніткі. Яны размешчаны па ўсім касцяку, даходзячы да галёнак. На ўзроўні плячэй іх больш. месцасцамі ніткі даўжэй, утвараючы як бы пензлікі іншых месцах нітки так размешчаны что відаць што яны былі у нейкай вузкой тканіне по ўсёй верагоднасці служылі качкай галуна саркафаг з рэштками забітаго князя або двух забітых князё бо костак оказалася больш чым належыць для останка одного человекаа быў пакінуты ў тураве за выключэннем чарапной кубки с цягнавой і вялікай галёнчатай косткі якія разам з большай часткай залатых нітак узяты ў мінск Ёсь вялікая верагоднасць таго, што гэты саркафах змяшчае останкі мучанікаў Фёдара Та і яго сына Яна. Невыпадкова саркафаг Тура быў знойдзены насупраць турур студдні, якая ў вельмі запушчаным стане існавала ў тураве яшчэ ў першай чвэрці два стагоддзя. Паданне абтур студні сцвярджае, што князь Тур прыняў хрышчэнне, пры якім студня была выкарыстаная ў якасці хрысціянскай купелі. Народная памяць захавала звесткі аб тым, што пры туры тут з'явіліся першыя хрысціянскія храмы. У адным з мясцовых тураўскіх паданняў гаворыцца, што каменныя крыжы, якія да гэтага часу захаваліся ў тураве, прыплылі па вадзе і ўсталі насупраць горада, пасля чаго вада ў прыпяці стала чырвонай ад крыві. Звычайна гэта звязваюць з магчымым сведчанем гвалтоўнага прыняцця хрысціянства на тураўскайзем. Аднак, у кантэксце версіі пра пакутника князя Тура Фёдора дадзенае паданне можа мець і іншы сэнс. Тураў не меў патрэбы ва ўспрыманні хрысціянства ад Києва, бо быў ахрышчаны раней сваім князем скосна аб хрышэнні турва да 988 года, можа сведчыць той факт, што ў пісьмовых крыніцах адсутнічаюць звесткі аб супраціве мясцовага насельніцтва, дзейнасці ўладимира яго сыноў па хрысціянізацыі падуладных ім земляў цячэнні крыжоў, якія прыплылі з Києва, такім чынам можна ўспрымаць як знак, які сведчыць пра пакутніцтва самаго заснавальніка горада: князя, Фёдаратура і яго сына Яна.